Друзі, Лукашенко отримав цікаву пропозицію, чому Трамп зняв санкції з Білорусі та яку хитрість задумав. Фактично нагадаємо, що спецпосланець президента США Джон Кол під час візиту до Мінська заявив, що зняли обмеження проти Білінвестбанк та Банку розвитку Білорусі, а також Білоруського міністерства фінансів. Обговоримо все це з Павлом Латушко, дипломатом, заступником керівника Об'єднаного перехідного кабінету в Білорусі, керівником Народного антикризового управління. Вітаємо вас, пане Павло. Вітаю вас і всіх глядачів. Пане Павле, що з історією про зняття санкцій з Білорусі? Лукашенко вже розправив крилля, говорить про те, що якась там цікава угода з Трампом наближається. І чи побачимо ми його наступного тижня в Вашингтоні? Наприклад, він буде цілувати, обіймати там Трампа. Лукашенко хоче заключити велику угоду з Злученими Штатами Америки, і це зв'язано з тим, що його вельми складана економічна ситуація. Ми наглядаємо апошній тиждень падіння валового внутрішнього продукту, ну не за тиждень, а за 2 місяці, мінус 1,2%. Коли ми глядимо на промисловість, то це мінус 3,7%. Апрацоўчая сфера прамысловасці гэта мінус 7%. Усе вобласці і горад Мінск спрацавалі ў мінус, апрача Брэсцкай вобласці. І гэта ўсё штурхае Лукашэнкі да таго, каб рабіць крокі дзеля таго, каб зняць санкцыі. Што можа быць у гэтай здзелкі, угодзе паміж Амерыкай і Лукашэнкам? З аднаго боку, амерыканцы маюць свае мэты, яны хацелі бы вызваліць усіх палітзняволеных у Беларусі і спыніць рэпрэсіі. Пра гэта сказаў Джон Коул, спецыяльны прадстаўнік Трампа, які быў у Мінску. Учора ён заявіў, што ён спадзяецца, да канца года будуць вызвалены ўсе палітычныя зняволеныя ў Беларусі. Наступнае, што хочуць амерыканцы, гэта гарантыя ад Лукашэнкі, што ён не будзе удзельнічаць у вайне супраць Украіне. Ну, у кантэксце таго, што не накіруе армію ва Украіну. Хаця я упэўнены, што ім не ўдасца дасягнуць, напрыклад, адмовы Лукашэнкі пастаўляць зброю у Расійскую Федэрацыю, бо гэта неабходна Лукашэнцы для эканомікі. Ну і гэта неабходна, каб прадэманстраваць лаяльнасць Пуціну. Амерыканцы, як саюзнікі Польшчы, Літвы, хацелі бы, чтобы Лукашенко перастаў ажыццяўляць гібридную агрэсію супраць суседзяў. Гэта мігранты, якія атакуюць, і метэазонды з кантрабандай, якія пастаянна ляцяць у бок Вільні і ў бок Польшчы. Таксама амерыканцы ў здзелку хочуць упісаць пытанне кантролю над ядернымі матэрыяламі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі пад кантролем МАГАТЭ. Амерыканцы хацелі б таксама забяспечыць пастаўкі калія з Беларусі, бо 50% імпарта калію США з Канады. А мы ведаем, што Амерыка з Трампам мае вельмі дрэнныя адносіны з Канадай, таму яны хацелі бы дыверсіфікаваць імпарт. Амерыканцы таксама прапанавалі Лукашэнку купляць газ, зжыжаны газ амерыканскі. Але Лукашенко адмовіўся, ну, таму што цана вельмі вялікая, і ён тут хутчэй дае такі сігнал рускім, што калі што, я магу купіць амерыканскі газ, але лепш прадайце мне танней расійскі. Но Лукашенко не купіць амерыканскі газ, таму што ён вельмі дарагі. Што тычыцца, што неабходна ў гэтай здзелцы Лукашенко? Лукашенко хоча палітычнага прызнання, і ён менавіта так купаецца ў гэтай славе таго, што ён сустракаецца з прадстаўніком Трампа, што ён можа нібы завочна нават праз СМІ дыскутаваць з Трампам. Наступна, ён хоча зняць санкцыі, бо эканамічная сітуацыя вельмі цяжкая. Ён хоча атрымаць крэдыты, і ён прапанаваў амерыканцам даць яму крэдыт у $2 мільярды США. Амерыканцы адмовіліся ад гэтага. Лукашенко просіць таксама амерыканцаў, каб амерыканцы уцягнулі ў перамовы Еўрапейскі Саюз, бо самыя моцныя санкцыі знаходзяцца ў руках Еўрапейскага Саюза. І нават аслабленне санкцый на калій беларускі, тое, што зараз адбылося, адмена санкцый, не стварае магчымасцяў іх пастаўкі у Злучаныя Штаты Амерыкі, бо блакуецца транзіт праз тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Лукашенко зацікаўлены, каб амерыканскі бізнес прыйшоў у Беларусь, але дзеля таго, каб пад яго гарантыі, зразумела, дыктатара, але дзеля таго, каб ён прыйшоў, гаранты дыктатара недастаткова. Трэба, каб было адпаведнае заканадаўства і была судовая незалежная сістэма. Лукашенко хоча таксама дабіцца ад амерыканцаў, так скажем, ціхай згоды, што ён будзе яшчэ кіраваць Беларусю да 2035 года. Вось гэта
комплекс пытанняў, які сёння стаіць. Магчыма, яшчэ ёсць дадатковыя пытанні, але я перакананы, што ўсё, што я назваў, знаходзіцца падчас перамоваў на стале паміж Лукашэнкам і амерыканцамі. Што тычыцца зняцця санкцый, тут вельмі доўга можна расказваць, але галоўнае, што Лукашенко фактычна, дзякуючы таму, што зняты санкцыі з Міністэрства фінансаў Беларусі і з банкаў, Беларускага банка развіцця і з Белінвестбанка, можа размарозіць замарожаныя ў Міжнародным валютным фондзе сродкі ў памеры 1 мільярда долараў США. Гэтыя сродкі прызначаліся Беларусі на посткавіднае аднаўленне эканомікі. І Лукашенко з іх не скарыстаў, бо яны былі замарожаны ў сувязі з санкцыямі. І Лукашенко можа размарозіць гэтыя грошы ў Міжнародны валютны фонд і пералічыць Беларусі. З іншага боку, Лукашенко вінны заплаціць для Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця 967 мільёнаў долараў, то есть практычна мільярд. І тут, конечно, фактычна баланс спрацоўвае ў нуль, хаця плаціць па крэдыту Міжнароднаму банку развіцця ён можа адкладваць, ён можа растэрмінаваць гэтыя выплаты. Конечно, дзякуючы зняцця санкцый, банкі і Мінфін атрымаюць права атрымліваць крэдыты ў доларах США, што раней не было магчыма, і таксама будуць размарожаны каштоўныя паперы Міністэрства фінансаў Беларусі на амерыканскім рынку, па якіх Лукашенко не плаціў працэнты, бо яны былі пад санкцыямі, але зараз ён, конечно, павінен будзе плаціць, але яны будуць размарожаны. Ну і, конечно, калій. Вось гэтая сделка па калію Лукашенко прапанаваў амерыканцам, і гэта будзе прапісана ў сделцы, купіць Нежынскі ГОК. Гэта Нежынскае радасховішча, дзе дабываецца беларускі калій. Кошт сделкі, якую прапанаваў Лукашенко, 3,3 мільярда долараў США. Амерыканцы пакуль не пагаджаюцца на гэтую суму, але Лукашенко нават павышае кошты. Ён хоча нават больш уже, чым 3,3 мільярды долараў США, разумеючы, што амерыканцам гэта можа быць цікава. Пане Павле, тут говорять ще цікаву річ про тему ядерних матеріалів. Тобто, порядок денний переговорів зі США включає не лише роботу посольств, а й тему ядерних матеріалів. Давайте про це трошки розлогіше. Про що йде мова? Ну, про посольство гэта зразумела. Амерыканскае посольство зачынена ў Мінску, яно працуе з Вільнюса. Гэта аддзяленне посольства Злучаных Штатаў Амерыкі ў Літве. Там ёсць старэйшы дыпламат, часовы павераны ў справах, калі ён наведвае Мінск, але дыпламатаў амерыканскіх у Мінску няма. Гэтыя перамовы ідуць, але Лукашенко не пагаджаецца на розную колькасць дыпламатычнага і адміністратыўнага персанала амбасады США у Мінску і ў Вашынгтоне беларускай амбасады. Мы ведаем, што амерыканцы павінны мець адпаведную сістэму аховы амерыканскай амбасады з улікам таго, што Беларусь з'яўляецца рызыкоўнай краінай, таму яны просяць, дабіваюцца, каб было больш амерыканскіх супрацоўнікаў, чым беларускіх у Вашынгтоне. А Лукашенко не ў стане павялічыць колькасць дыпламатаў у Вашынгтоне. Не тое, што ён не хоча, ён не можа, таму што яго няма на гэта сродкаў, каб гэта зрабіць. Што тычыцца ядерных матэрыялаў, Лукашенко хутчэй гандлюецца публічна гэтай справай, бо яны даўно знаходзяцца пад кантролем МАГАТЭ. Гэта вядомая гісторыя, і амерыканцы прыязджалі з інспекцыямі, рэгулярна прыязджалі раз на некалькі гадоў. Я, як былы супрацоўнік Міністэрства замежных спраў Беларусі, я гэта ведаў, што амерыканскія спецыялісты прыязджалі і кантралявалі гэты матэрыялы. Конечно, у кантэксце вайны ў Іране, пытання ядернай зброі, якую рыхтаваў Іран, гэтая тэма цікавіць амерыканцаў. Ну і Лукашенко таксама карыстаецца гэтай сітуацыяй і спрабуе прадаць, што ўжо даўно прададзена, бо кантроль над гэтымі ядернымі матэрыяламі ажыццяўляе МАГАТЭ і ў тым ліку амерыканскі бок. Пане Павле, якою має бути і буде реакція Путіна і Росії на подібні дії, на зближення Лукашенка з Трампом, Америки з Білоруссю? Чи буде жорстка реакція Кремля? Папярэдняя рэакцыя ўжо была. Калі Лукашенко запрасіў Трамп у Савет мира некалькі месяц таму назад, і некалькі тыдняў, калі ён праходзіў у Вашынгтоне, Путін не даў яму згоды паехаць у Вашынгтон, і Лукашенко не паляцеў, бо гэта была забарона Путіна. Таксама Лукашенко баяўся, і гэта рэальны факт, крымінальнай справы, якую вядзе прокурор Южнай акругі Нью-Йорка
по факту незаконного захопу грамадзянскага самолету Ryanair у 2021 годзе, памятаеце, з Романом Протасевичем, які быў пасаджаны прымусова ў Мінску. Там узбуджана крымінальная справа, і Міністэрства юстыцыі ЗША прадставіла абвінавачанне 4 высокім службоўцам рэжыму Лукашэнкі, у тым ліку 2 афіцэрам КГБ Беларусі. Так вось, хто прымаў рашэнне па тым, каб пасадзіць гэты самалёт у Мінску? Ну, зразумела, Лукашенко. Ён сам у гэтым прызнаўся, і яго прэс-служба неаднойчы гэта падкрэсліла. Таму, калі ён прыедзе ў Злучаныя Штаты Амерыкі, нельга выключаць, што прокурор Южнай акругі Нью-Йорка можа папрасіць яго даць паказанні ў якасці сведкі. А дзе ты сведка, там можаш падазраваны, а пазней можаш быць і абвінавачаны. Цікава, што менавіта гэты прокурор вядзе справу Мадура. І Лукашенко спрабаваў размаўляць пра Венесуэлу з Коулам, нібы як бы зноў прапаноўваючы, што ён мог бы дапамагчы у справе Мадура. Ну, чым он можа дапамагчы? Ён можа прыляцець у ЗША, сустрэцца ў Нью-Йорку з Мадура, можа взяць з сабой шмат сала, разам там будуць сядзець у камеры і есці гэты шмат сала, да, з Мадура. Ну, я так жартую. Што тычыцца Пуціна, я думаю, што яшчэ? Тады расійскі бок, служба расійскай выведкі пачала папярэджваць Лукашэнку, што ў Беларусі можа адбыцца дзяржаўны пераварот у 2030 годзе, і што арганізатарамі гэтага дзяржаўнага пераварота будуць Злучаныя Штаты Амерыкі, Великабрытанія, Германія і Польша. Таксама Захарова тада выступіла з заявай, што калі ў Беларусі адбудуцца такія дзеянні супраць Лукашэнкі, мы ўвядзем армію расійскую і нават можам выкарыстаць ядерную зброю. Яны далі яму сігналы вельмі моцныя, што ён знаходзіцца пад кантролем Крамля. Таму, калі Лукашенко збіраецца зараз, а Коул агучыў такую ідэю, што Лукашенко можа прыехаць да Трампа ў Фларыду, то ён, напэўна, павінен будзе атрымаць згоду Пуціна, раз, а другое, атрымаць абсалютныя гарантыі з боку Трампа, што ён не будзе дапытаны у якасці сведкі альбо падазраванага па крымінальнай справе ў Нью-Йорку у сувязі з захопам грамадзянскага самалёта. Пане Павле, ще важлива тема. От ви говорите про те, що санкції проти Білорусі зараз потрібно посилити. Який сьогодні є головний інструмент впливу на режим Лукашенка? Заўсёды гэтым інструментам была 2 моманты. Гэта моцная ізаляцыя, што б'е па самалюбію Лукашэнку, бо Лукашенко вельмі хоча унутраную нелегітымнасць, якую ён фактычна пацвердзіў у 2020 годзе, у 2025 годзе. Ён не абраны прэзідэнт, ён узурпатар. Як бы унутраную нелегітымнасць кампенсаваць знешняй легітымнасцю. І сам факт таго, што ён сустракаецца з амерыканцамі, гэта павялічвае яго знешнюю легітымнасць, і ён кажа беларусам: глядзіце, калі я патрэбны Трампу, калі за мной сустракаюцца прадстаўнікі высокія Злучаных Штатаў Амерыкі, то падтрымлівайце мяне ўнутры. Што тычыцца санкцый, зразумела, другі элемент – гэта санкцыі, што можа ўплываць на Лукашэнку, і гэта дасведчанне ўжо гісторыі. У адносінах да Лукашэнкі 5 разоў уводзіліся розныя санкцыі за перыяд яго 31 года праўлення. І заўсёды пад ціскам санкцый Лукашенко быў вымушаны мяняць палітыку. На жаль, толькі касметычна, а не сістэмна. Вось на сённяшні дзень самы вялікі аб'ём санкцый знаходіцца ў руках Еўрапейскага Саюза. Увогуле, у адносінах рэжыму Лукашэнкі ніколі не ўводзіліся такія моцныя санкцыі, як на сённяшні дзень. І гэта ўплывае на эканоміку. Эканоміка падае. І тут гэты інструмент трэба выкарыстаць не для касметычных зменаў, а для сістэмных зменаў, дэкрыміналізацыі грамадска-палітычнага жыцця ў Беларусі. І тут мы вельмі разлічваем на Еўрапейскі Саюз. Амерыканцы, з аднаго боку, будуць змагацца за вызваленне палітычных зняволеных і за тое, каб спыніліся рэпрэсіі. Пра што сказаў Коул? Ён уже дакладна сказаў Лукашэнку, што мы не разумеем. Мы добіваемся вызвалення 10 палітычных зняволеных, а вы саджаеце новых 10 палітычных зняволеных. Хаця саджае он нават больш, чым выпускае. А вось еўрапейцы маглі бы дамагацца сістэмных зменаў унутры Беларусі з удзелам беларускага грамадства. Наколькі гэта рэальна? Гэта пытанне. Размаўляючы з Кая Калас, верхоўным камісарам па знешняй палітыцы і бяспецы ў Брусэлі, яна запытала мне: а што рабіць, калі Лукашенко не будзе ісці на гэтай крокі? Я сказаў, трэба павялічваць санкцыйны ціск.
толькі павелічэнне санкцыйнага ціску, бо размова ідзе не толькі пра ўнутрыпалітычную сітуацыю Украіны, размова ідзе і пра гібридную агрэсію супраць суседзей Польши, Літвы і Латвіі. Яна не спыняецца. Мігранты, вось на днях было 45 спробаў у бок Латвіі, 30 у бок Польши, метэазонды і, конечно, спынення падтрымання агрэсіі Расіі супраць Украіны. І гэтага трэба дамагацца, выкарыстоўваючы санкцыйны ціск на Лукашенко. Пане Павле, Білорусь розпочала військові навчання біля польського кордону в четвер, 19 березня. Міністерство оборони Білорусі оголосило про старт комплексних військових маневрів за участю військ Західного оперативного командування. Навчання триватимуть до 25 березня, які будуть супроводжуватися активним переміщенням важкої техніки в бік кордону з Польщею, що викликало серйозне занепокоєння у європейських партнерів. Вам слово. Вы ведаеце, яны спрабуюць растлумачыць гэтые навучанне тым, што яны праходзяць унутры Беларусі, што няма пагрозы ніводнаму з суседзяў. Выглядаюць яны хутчэй як такі тэхнічнага характару, спроба даказаць Пуціну, што ён пастаянна гатовы падтрымаць Расію, калі будзе запад з боку Пуціна, што ён пастаянна трэніруе армію, праводзіць навучанні, што калі спатрэбіцца, я тут гатовенькі такі прыйсці на дапамогу, як заўсёды, свайму галоўнаму гаспадару. Але прычына правядзення гэтых вучэнняў не толькі ў гэтым. Яны звязаны з сітуацыяй, якая адбылася у студзені ў Венесуэле, у Каракасе, калі Дельта вывезла Мадуру на тэрыторыю Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэтага вельмі спужаўся Лукашенко. І тады яго прастымулявала менавіта рашэнне правесці вайсковыя навучанні. І тады пайшла актыўная публічная рыторыка з яго боку, з боку дзяржаўнага сакратара Савета бяспекі генерала Вальфовіча, які прарасійскі генерал, аб тым, што такога не павінна адбыцца ў Беларусі, а калі адбудзецца штосьці падобнае, як з Матура, мы гатовы да гэтай сітуацыі. Не пытанне ў чалавеку. Нават той сказаў Вальфовіч так, фактычна як бы адмінусаваў Лукашенку. І ён сказаў, калі нават Лукашэнкі не будзе, мы гатовы да такога сцэнару. І гэта прастымулявала Лукашенку праводзіць гэтыя навучанні. Іран фактычна дабавіў такога жадання Лукашэнкі праводзіць гэтыя навучанні, бо ён бачыць, як вядуць сябе Злучаныя Штаты Амерыкі. Фактычна, хаця это выглядае даволі анекдатычна, яны праводзілі гэтыя вучэнні, напрыклад, клалі палеты драўляныя ў снег, з якіх стралялі салдаты там у нейкія мішэні. Выглядае, падцягиваліся там на турнікетах. Все гэта трошки выглядае такія як пацёмкінскія вёскі, да? Нерэальныя вучэнні, а просто дэманстрацыя дзеля галачкі, да? Каб паказаць гэта ўсё хутчэй Пуціну, чым Захаду. Пане Павле, зараз всі обговорюють те, що Держдума хоче проголосувати закон, який буде дозволяти спецназу Російської Федерації діяти на території будь-якої іншої держави, захищаючи, наприклад, інтереси російськомовних або інтереси Росії. Тобто, фактично, всі обговорюють, що це і є план Путіна атакувати країни Балтії або Польщу, але, скоріше все, країни Балтії. Чи буде він використовувати Лукашенка, чи буде він використовувати Білорусь? І чи ви вважаєте, що найближчим часом можуть бути диверсії, спецоперації, нова СВО на території країни Балтії або країни Європи за участю і Лукашенка, і Путіна? На сённяшні дзень НАТО знаходзіцца ў вельмі цяжкім стане. Адсутнасць даверу паміж краінамі-членамі НАТО. Мы бачым, што прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, Злучаныя Штаты Амерыкі вельмі моцна крытыкуюць сваіх саюзнікаў па НАТО. І тое, што было, напрыклад, 10 гадоў, калі НАТО не мела дастатковай вайсковай сілы. Я размаўляў калісьці з адным генералаў НАТО, калі ён паступіў на службу ў 2014 годзе ў штаб-кватэру НАТО. Ён быў здзіўлены, насколькі слабы патэнцыял быў НАТО на той момант. На сённяшні дзень, можа, ён павялічыўся з улікам агрэсіі Расіі супраць Украіны. Ўсё ж такі яны пачалі рабіць нейкія крокі, павялічваць свой ваенны патэнцыял, але што страцілі, гэта давер унутры НАТО. Таму
на сённяшні дзень сітуацыя выглядае даволі карысная для Расійскай Федэрацыі. Калі бы Расійская Федэрацыя сёння знайшла дадатковыя сілы і сродкі, але ўсё ж таки мы разумеем, што большасць сіл і сродкаў яна фактычна траціць на вайну супраць Украіны. Тут Украіна дапамагае Еўропе. Яшчэ раз трэба паўтараць гэты тэзіс. Украіна ратуе Еўропу ад патэнцыйных дзеянняў Расійскай Федэрацыі. Але калі, напрыклад, уявім сабе, што рускія знаходзяць дадатковыя людзей, армію, сродкі, узбраення, то выключаць магчымасць нейкіх правакацыйных і нават тэрытарыяльных замахаў, напрыклад, на Эстонію ці на Літву, нельга. Ці Лукашенко будзе гэта падтрымліваць? Другім эшелонам, так? Ніколі ён не пойдзе першым. Ён сам недавно сказаў сваім солдатам: вы что думаете, что я за автоматом перед вами побегу? Не, я буду сзади, да? На коне, наверное, будет стоять там и командовать своим войском. Тому, конечно, силы специальных операций Беларуси могут быть долучены таких деяний, але все ж таки як дапаможныя силы специальных операций, а не як перадовые группы. На гэта Лукашенко не пагадзіцца, тому что для яго не тое, что, так скажем, пойдзе супраць Путина. Ён здае сабе справу, что калі беларускія солдаты будут пагибать на нейкіх войнах па-за межамі Беларусі, гэта триггерыць ситуацию внутри краіны. Апошнія сацыялагічныя пытанні, вось я размаўляў з адным сацыолагам, показывают, что каля 80% беларусаў маюць запыт на змену палітычнай сітуацыі ў краіне. Маштаб рэпрэсій такі, што ён закрануў мільёны з 9-мільённай у Беларусі. То есть да Лукашэнкі вялікі негатыў у грамадстве. Так, ён ціхі, ён забіты у кватэрах, ён там пад плінтус забіты, але негатыў вельмі вялікі. І смерці беларускіх салдатаў па-за межамі Беларусі абсалютна не адпавядаюць інтарэсам Лукашэнкі. Але падтрымліваць, тэрытарыяльна падтрымліваць інфраструктурна ён можа. Так вось, Путін можа скарыстацца гэтай сітуацыяй, калі НАТО знаходзіцца ў гэтай ступені недаверу. Бо разлічваць на тое, што будзе все краіны выканаюць артыкул 5 НАТО, даволі цяжка. Хутчэй гэта будуць рашэнні канкрэтных ад-хок груп краін, якія, напрыклад, калі будзе дрэннае развіццё падзей, будуць бараніць Эстонію ці будуць дапамагаць Літве. Пане Павле, ну і на фінал війна на Близькому Сході, вона відкрила дуже складну ситуацію економічну. Ну, перш за все, експерти наголошують, що якщо вона протриває до кінця осені, Путін заробить 250 мільярдів доларів. Тобто зараз ціни на нафту просто космічні. Сполучені Штати Америки, Мінфін скасували санкції з іранської нафти, скасовані санкції з Білорусі, 90 мільярдів Україні пакет не прийняли, тому що Угорщина та Словаччина блокують ситуацію. Ціни на пальне підскочили і написали, що Європа постраждає від цієї кризи енергетичної найсильніше. Як ви бачите ситуацію, як можна знайти вирішення? Тому що, ну, насправді, один з політиків Європи сказав, що бенефіціаром цієї війни з Іраном є Путін. Абсолютно згодны з гэтай ацэнкай. Фактычна была здзейснена стратэгічная военная памылка, калі пачалася атака на Іран з боку Ізраіля і Злучаных Штатаў Амерыкі. Фактычна не была пралічана сітуацыя гэтага калідора по дастаўцы нафты. І Іран змог узяць па кантроль гэтае вузкае горлышко, праз якое не могуць праходзіць танкеры з нафтай. Зноў жа такі была вельмі дрэнная ацэнка военнага патэнцыялу Ірана. Бо Іран, як мы бачым, у стане наносіць удары по радасховішчам, по там, дзе дабываецца нафта, там, дзе дабываецца газ. Не будзем забываць, што і цэны на газ таксама выраслі. То есть гэта памылкі Пентагона, які проста не ацаніў рэальную сітуацыю, не прадугледзеў, што Іран можа заблакаваць пастаўкі нафты, і тое, што Іран мае дастатковы вайсковы патэнцыял, чтобы нанесці велічэзны урон энергетычнаму сектару краінам Блізкага ўсходу. Гэта пралікі. І гэтыя пралікі вядуць да гэтых негатыўных крытычных наступстваў для ўсей эканомікі. Пакуль эканоміка Еўрапейскага Саюза гэта адчувае у таго, што людзі, калі прыязджаюць на запраўкі, бачаць гэтую высокую цэну, але гэта ўсё пазней будзе мець нарастаючы вынік. Гэта пойдзе ў гаспадарку, у прамысловасць, у сельскую гаспадарку, у прадукты харчавання і гэтак далей. Гэта інфляцыя. То есть гэта будзе ўсё накручвацца, і тое, што Расія атрымала, па-першае, па факту зняццё санкцый,
американскіх, то што Расія атрымлівае зараз доходы больш значна некалькі разоў большыя, чым атрымлівала раней ад продажы нафты. Гэта павялічвае эканамічна, а значыцца і военны патэнцыял Расійскай Федэрацыі, зменшае сацыяльныя крызісы ў Расійскай Федэрацыі. Гэта таксама і на руку Лукашэнкі, бо Лукашенко зможа больш прадаваць беларускіх тавараў на рынок Расійскай Федэрацыі. Апошнім часам у яго былі праблемы з экспартам беларускіх тавараў. Вялікая кітайская канкурэнцыя, памяншэнне патэнцыялу расійскай эканомікі, яно справакавала тое, што і адбылося падзенне эканомікі ў Беларусі. Мы фактычна з вами стаялі перад сітуацыяй вельмі моцных эканамічных крызісаў у двух саюзнікаў, у Расіі і Беларусі, якія давалі нам шанец для Украіны дамагчыся міра на больш выгадных умовах, чым хоча Расійская Федэрацыя, а мы маглі дамагацца рэальных, а не касметычных зменаў у Беларусі, якія, напрыклад, зараз добіваюцца Злучаных Штатаў Амерыкі. Пане Павле, дякуємо вам за ваш блискучий аналіз. Завжди традиційно запрошуємо в етер прямого Павло Латушко, дипломат, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління. Спасибі вам велике. Дякую велике.